Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо трошки про напередодні відомої дати, яка зв'язується з так званою перемогою у Другой світовій, Великій чинній війні, у совєтській історіографії. Ми поговоримо про книгу, яку Колос присвячав якраз воєнним подіям, це «Голос землі». Вот такая невеличкая есть у нас, несколько книг есть таких у фондах нашего музея. И треба сказать, что вельми цікава назва. Мне здається, що може гэта цікавий такий збіг обставин, але в свій час Якуб Колос був знайомий з Ондрою Лисогорським, чеським таким поетом, письменником, у якого вийшла колись так само зборник віршів у 1935 році «Голос землі». І ці «Голос груди». І навіть Якуб Колос, напевно, не взяв цю ідею, хутчэй за ўсё гэта збег абставінаў. Але так само праз 7 гадоў выйшла, праз 8 гадоў выйшла кніга-зборнік вершаў, дакладней, гэта «Голос зямлі». Напэўна, ўсё ж, конечно, там трошку іншыя стаялі мэты ў аднаго і ў другога пісьменніка, бо Колос сапраўды пісаў тады, калі гэта было актыўныя ваенныя дзеянні, калі на тэрыторыю Савецкага Саюза ўвайшлі нямецкія войскі. І, канешне ж, назва хутчэй за ўсё адлюстроўвала такі журботны перыяд, сумны, калі сапраўды военные дзеянні ішлі на тэрыторыі Беларусі. У нас якраз такі ў зале, які прысвечаны 40-м годам, тым годам, дзе сям'і Якуба Колоса было нелёгка, дзе і, канешне, было складана ўсёй Беларусі, жыхарам Беларусі, сваякам Якуба Колоса, якія былі на тэрыторыі Беларусі жылі. Ёсць некалькі кніг «Голос зямлі», поэма «Адплата» і зборнікі, якія перакладалі на рускую мову і на узбекскую. Гэта ўсё датычна таго перыяду, калі Колос з сям'ёй разам, з сынамі і жонкай знаходзіўся ў горадзе Ташкенце, сённяшняя сталіца Узбекістана. І менавіта там у 60-годдзе адбывалася Якуба Колоса, і многія вершы былі якраз прымеркаваны да 60-годдзя, да некаторыя кнігі, якія выходзілі, яны прымеркаваны менавіта былі да гэтай даты. Канешне, у гэтым зборніку 40 вершаў, і палова з іх была яшчэ напісана адразу з пачаткам ваенных дзеянняў, з пачаткам вайны. І менавіта тады Колос пісаў ужо ў канцы 43-го года Ленькову наступнае: «Я подготовляю небольшой сборник стихов, написанных в Ташкенте. Думаю назвать его «Голос земли». Задерживается за переводов. Но в конце месяца переводы будут готовы». І далей пише уже трошку пазней, у кастрычніку, уже амаль праз год, в 42-м годзе падрыхтоўка да майго 60-годдзя ідзе поўным ходам. Узбекскае выдавецтва апавясціла, што яно выдае к майму 60-годдзю збор твору «Голос зямлі», які я здаў у друк яшчэ ў апрэлі. Выходзіць зборнік і на узбекскай мове выбраныя вершы. Апроч таго, зборнік выдае савецкі пісатель. У перакладзе на рускую мову такой зборнік вершаў сапраўды на узбекскай быў 42-м годзе на 60-годдзе. І зразумела, в гэтым годзе яшчэ і зборнік выбраных твору, які, да рэчы, перакладаў сябра Якуба Колоса, Сергей Гарадзецкі. Ён жа быў і перакладчыкам з беларускай на рускую мову. І, што цікава, сам зборнік вершаў, гэта сам «Голос зямлі» упершыню выйшаў на рускай мове. Ужо затым выйшаў толькі ў 1943 годзе па-беларуску. І цікава, што ў гэты час выйшла яно выдавецтва ЦК ВКПБ «Савецкая Беларусь». І ў гэты час якраз галоўным рэдактарам гэтага выдавецтва быў вядомы таксама дзеяч, паэт, пісьменнік, гэта Пятро Глебка, сябра Якуба Колоса.
вось таксама калега па акадэміі наук у далейшым у будучым пасляваенны час. Тады таксама быў знаёмы з Якубам Коласам добра, і вось ён стаўся рэдактарам гэтага невялічкага зборніка. Вось важна сказаць таксама, што вершы сапраўды былі палова напісаныя 41-й, другая палова фактычна пачатак 42-го года. Ну а матывы натуральным чынам гэта ў першую чаргу прысвечана ваенным падзеям. Канечне, ёсць перажыванні самого аўтара у гэтых вершах, ёсць нейкі сум па радзіме, па той радзіме, напэўна, ўжо, которую не вернеш, бо вайна вельмі моцна зменіць тэрыторыю Беларусі, жыццё людзей на Беларусі. Ёсць натуральным чынам і ідэалагічныя вершы, напрыклад, жыве між намі геній, зразумела пра каго, сталінскае слова і яшчэ некаторыя. Тым не менш, варта сказаць, што былі прысвечаныя у першую чаргу, паўтаруся, менавіта вайне. І вось рукапіс у нас ёсць у экспазіцыйных залах, у экспазіцыйным зале ёсць рукапіс «Голас зямлі». І вось я хачу некалькі слупкоў пачытаць. Вельмі вядомы гэты верш. Ён пачынаецца так: «Я чую голас несціханы, земля моя мяне заве, і кроюць сэрца мне на раны, звініць, як звон касы ў траве, і шум дубровы, і стогн пушчы, і рэк усхліп і плач крыніц, і немы зрок балотнай тлушчы несуць мне весть пра чужаніц. Я бачу постаці таўтонаў, холодны твар, зверыны від, не знаю жалю, ні закону у сталь закованы капыт. Каб я меў такія рукі, земля, абняў бы я цябе, каб сцешыць гора твае, мукі і сілу даць у барацьбе. Земля моя краіна, я чую твой прызыўны звон. Прыміш хоць словы свайго сына, недоўгі будзе твой палон. Шумяць гняўліва твае пушчы, трасуцца помстою бары, і дзень твой хмурны зрок расплюшчыць. Ёсць у цябе багатыры. Напісаны якраз у снежні 41-го года, калі вось Колас прыгадваў пра свой зборнік Міхасю Лунькову самому сябру. Ну і натуральна, што ў гэтым зборніку вершаў яшчэ ёсць і некалькі вершаў, якія прысвячаліся, некалькі паэтычных твораў, якія прысвячаліся родным і блізкім, прыватнасці жонцы Марыі Змітраўны. Ну і, канечне, ў гэты час, у 42-м годзе, пры невысветленых абставінах памірае яго блізкі сябар Янка Купала. І натуральным чынам у нас таксама ёсць рукапіс у экспазіцыйным зале, які прысвечаны 30-40 годам жыцці Якуба Коласа, дзе Колас пад назвай «Над магілою друга» у сваім паэтычным творы пісаў наступнае. Хачу таксама працытаваць некалькі слупкоў, які, канечне, Колас назваў, што гэта памяці Янкі Купала. Сапраўды блізкі сябра, блізкі чалавек да Якуба Коласа. «Падбіўся ў дарозе ты, дружа, і вочы пагаслі твае. У шуме жыццёвая сцюжа байца песняра не стае. Спі, мой дружа, спачывай, не забудзе цябе край. Не суджана знат табе, браце, народныя гоні зірнуць, і ў нашай разбуранай хаце народ да работы гукнуць. Спі, мой дружа, спачывай, не забудзе цябе край. Пакончыўшы з дзікай ардою, з варожаю цемрай і злом, мы ўспомнім усёй грамадою цябе за жалобным сталом. Спі, мой браце, спачывай, не забудзе цябе край. Успомнім, як лепшага сына, аддаўшы дар песняра, народу і роднай краіне, дар яркі, як золак зара. Спі, саколю, спачывай, не забудзе цябе край. Шмат сцежак з табою прашлі мы, адзін пракладаючы след, і слухалі голас радзімы, каб несці той голас у свет. Спі, баяне, спачывай, не забудзе цябе край. І вось абарваліся ніці, сышоў ты на вечны спакой, буйнейшы наш колас у жыці, наш дуб лугавы над ракой. Спі, гусляру,
спачувай, не забудзе цябе край. Порваліся струны, разбіць у цудоўныя гуслі твае. Краіна жалобай спавіта, бойца песняра не стае. Спі спокойно, спачувай, не забудзе цябе край. Написано 2 ліпеня 42 года, тады, калі ўжо Янкі Купала не было на гэтым свеце, ён адышоў у свет лепшы. Як бачыце, называю баянні, гусляру і мой дружа, таму што сапраўды для Коласа і для ўсёй Беларусі, в прынцыпе, Янка Купала да сённяшняга часу з'яўляецца вельмі важкай і персонай і постаццю. Ну і варта сказаць, што напрыканцы ёсць у нас некалькі кніг о голосе зямлі. Вокладка тут вельмі простая, так, але ёсць некалькі цікавых дарчых надпісаў ці аўтографаў. У прыватнасці, у фондах музея захоўваюцца некаторым сябрам, як, напрыклад, Антону Усу. Ну і яшчэ вот я трымаю вельмі цікавы таксама асобнік, які належаў Алексу Ющенку ці Алексею Ющенку. Гэта украінскі паэт, заслужаны работнік БССР, нават яшчэ ён быў прызнаны ў 80-м годзе. І менавіта ён, тут ёсць аўтограф сапраўды яго, і ён менавіта гэту кнігу перадаў у музей яшчэ падчас таго, калі дырэктарам кіраваў старэйшы сын Якуба Коласа Міцкевіч Даніла Константинович. Ну а сам Алексей ці Алекс Ющенка знаёмы і знакаміты тым, што ён перакладаў на украінскую мову розных паэтаў-пісьменнікаў, Коласа, Мележа, Танка, прысвячаў некаторыя творы беларускім паэтам-пісьменнікам, як Купалу і Коласу, і Максіму Танку, нават балада «Беліск у стэлі» Васілю Быкову знакамітаму. Такім чынам, сапраўды Ющенка Алексей быў звязаны вельмі моцна з Беларусі. Вось яго падарунак таксама захоўваецца у нашых фондах музея.